Амаль палова жыхару абласнога цэнтра карыстаюцца электроннымі рэцэптамі. Пацыенты Магілёва і Магілёўскага района з пачатку эксплуатацыі сістэмы, а дакладней з чэрвеня 2017 года, атрымалі амаль 170 тысяч пластыкавых картак. Як ацанілі такую інфарматызацыю ўрачы і самі пацыенты? Наш матэрыял. Усяго пара хвілін і пацыент па месцы жыхарства атрымовае персанальную пластыкавую картку для рэцэптаў. Выпісаны ўрачом лекі ўжо ў электроннай базе і можна ісці ў аптэку. Цікава, што такія новаўвядзенні ў першую чаргу ацанілі людзі сталага ўзросту. Я не хожу сейчас в поликлинику каждый месяц, а хожу, когда мне нужно. Значит, я иду в аптеку, по этой карточке я получаю лекарства. У адзінай электроннай базе ўнесены даныя пацыента, уключна з ільготай, па якой выпісваецца рэцэпт. Доступ да яе маюць медустановы ў тым ліку і стаматалагічныя паліклінікі. Ёсць серія, номер, фамілія доктара, сам препарат, дозіровка, калічыства, как препарат принимается, сколько раз в день и когда и выписывается. Пациент, который имеет эту карту, может получить пин-код, с помощью которой он тоже может входить в эту систему и просматривать свою электронную медицинскую карту. То есть он может просматривать и свои данные, анализы, и то есть рецепты, которые ему были выписаны, в том числе. Інфарматызацыя сістэмы – гэта не толькі скарачэнне дакумента абарота. Галоўнае – гэта аператыўная інфармацыя аб лекавых сродках. Для рэцэптаў формы 1 на руках бумажны аналаг мець ўжо не абавязкова. Для рэцэптаў больш строгай справаздачы пакуль неабходныя два варыянты рэцэпта. Также врач может выписать электронный рецепт на дому, либо продлить, например, его, имея какое-то цифровое средство, то есть или планшет, или телефон, например, на котором тоже есть эта программа. Специалисты подлечили летось для жыхароў Магілёва и Магілёўскага района было выписано амаль 350 тысяч электронных рецептов. До обслуговывания теперь подключаются и коммерческие аптеки, а у сети державных аптек электронный рецепт заявляется и дисконтной карткой. Кристина Кранкевич, Виталий Алексеенко. Новини региона.